Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш новы эфірны дзень. Сумесны праект Еўрарадыё і Е-прамовы з вами. Абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, як звычайна. І сёння пачынаем наш дзень зорным нашым госцем, вядомым гісторыкам Александр Фрыдман з намі на сувязі. Добрый дзень, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, дзякуй за запрашэнне. Дзякуй за тое, што адгукаецеся на запрашэнне і з'яўляецеся ў нашым эфіры. Спадар Александр, ёсць вельмі шмат, может быть, дастаткова, скажем так, тэмаў, якія хацелася б з вами абмеркаваць як з гісторыкам найперш, як з чалавекам, які жыве ў Германіі і ведае ўсю ўнутраныя там гэтыя цячэнні, ўсё, што адбываецца, і так бы сфокусировать гэта ўсё на Беларусь. Таму давайте пачнем ўсё ж такі з такой, можа быць, крыху палітычнай тэмы, звязаныя найперш з тым, што будзе адбывацца бліжэйшымі днямі у самой Германіі. Я гэты працэс у загалоўку да анонса нашага эфіра назваў «Заканчэнне эпохі Меркель». Але ці сапраўды гэта адпавядае рэчаіснасці? Можна сапраўды казаць, што эпоха, Меркель сыходзіць, але ці заканчваецца яе эпоха ў нямецкай палітыцы? Відавочная эпоха заканчваецца. Гэта новыя выбары, гэта новыя кандыдаты, гэта будзе новы ўрад з новымі асобамі. Пакуль увогуле не зразумела, ці будзе прысутнічаць у гэтым урадзе сама партыя Ангелы Меркель, хрысціянскія дэмакраты. Становішча ў іх у апошніх апытаннях зусім недобрае. А нават калі будуць, гэта будуць іншыя асобы, і гэта пачнецца зусім новы палітычны этап. Ангела Меркель знаходзілася ва ўладзе 16 год. Кожны раз, калі адбываліся выбары з яе ўдзеламі, вынік быў, в прынцыпе, прадказальны. Яна карысталася падтрымкай, яе партыя заўсёды перамагала і перамагала ўпэўнена. Пытанне было хутчэй у тым, з кім будзе Меркель фармаваць кааліцыю. Гэтае пытанне паўставала, яна гэта рабіла сацыял-дэмакратамі, а адзін раз яна гэта зрабіла з лібераламі з 2009-2013 год. Цяпер Меркель сыходзіць, цяпер будзе хутчэй за ўсё іншая кааліцыя. Гэта тэарэтычна магчыма, што хрысціянскія дэмакраты і сацыял-дэмакраты працягнуць супрацоўніцтва. Тэарэтычна ёсць такая магчымасць, і нават апошнія пытанні паказваюць, што гэтая кааліцыя можа атрымаць нават большасць і магчымасць сфармаваць урад. Але гэта будзе нечаканасцю, і большасць назіральнікаў працяг гэтай кааліцыі выключаюць. Хутчэй за ўсё у кааліцыю войдуць іншыя партыі. Давайте яшчэ крыху пра Меркель, але праз прызму Беларусі. Калі заўсёды казалі пра нейкую там супрацу ці стасункі захаду з рэжымам Лукашэнкі, то найперш казалі пра Германію, якая ў прынцыпе ў большасці і вызначала палітыку, знешнюю палітыку еўразвяза. І казалі, вы ж разумееце, рэал-палітык. Поэтому пэўныя пытанні на нешта закрываюць вочы, каб вырашаць іншыя пытанні. Так вось, ўсё ж такі у апошні год, па апошнія месяцы у руля Меркель, якой была палітыка Нямецчыны і яе палітыка ў дачыненні да рэжыма Лукашэнкі? За часы Меркель Германія сапраўды спрабавала по-рознаму ставіцца да Беларусі і вырашаць праблемы адносінаў з Беларусю. Напрыклад, вядомы ж у 2010 годзе перад выбарамі візіт міністраў замежных спраў Польшчы, Германіі, Сікорскага і Вестэрвэлі, і спроба асабліва з нямецкага боку дамовіцца з Лукашэнкам, так бы мовіць, прапанаваць яму правесці дэмакратычныя выбары ці адносна дэмакратычныя выбары, і за гэта атрымаць паляпшэнне адносінаў з захадам і таксама фінансавую дапамогу. Лукашенко, як вядома, гэтым нямецкай прапановы не скарыстаўся. Гэта быў такі этап.
потым было нейкае паляпшэнне адносінаў у сувязі з украінскім крызісам, з вайной ва ўкраіне і з тым, што Мінск зрабіўся пляцоўкай для перамоваў, і гэта такія будзе досыць лаяльныя былі адносіны паміж афіцыйным Мінскам і Берлінам. А потым прыйшоў 2020 год, і ў жніўні Меркель сапраўды паспрабавала сыграць пасярэдніцкую ролю. Яна тэлефанавала ў жніўні Лукашэнку, жадала з ім паразмаўляць. Потым неаднаразова беларускае пытанне ўздымалася ў размовах з Пуціним. Меркель сустракалася са Святланай Ціхановскай. Меркель падтрымлівала санкцыі. І вось той накірунак нямецкай еўрапейскай палітыкі, сённяшні санкцыйны накірунак, гэта шмат у чым тая палітыка, якой прытрымліваецца Меркель. Але калі ўжо браць санкцыі, то еўрапейскі бок да пытання санкцыяў заўсёды падыходзіў прагматычна і ўзважана. І вось гэты прагматызм, гэта рыса палітыкі Меркель. Меркель прызвычаілася прагматычна вырашаць пытанні. І пытанне каштоўнасцяў, яны хоць і каштоўнасці, хаця і дэмакратычныя каштоўнасці, яны хоць і адыгрывалі ў часы Меркель значную ролю, але яны не былі галоўным. Лукашенко ўспрымаўся як рэчаіснасць, і з Лукашенкам трэба было дамаўляцца. І да апошняга часу Меркель меркавала до 2020 года, што нейкім часам, напэўна, нейкая магчымасць дамовіцца з Лукашенком ёсць. Пасля жнівеньскіх падзеяў стала зразумела, што такой магчымасці больш няма, і таму Меркель перайшла да падтрымкі санкцыйнай павесткі і прынцыпова яе падтрымлівала у 2020 і 2021 годзе. Дарэчы, не толькі Меркель. Пазіцыя, напрыклад, сацыял-дэмакратаў, пад кантролем якіх знаходзілася ўвесь гэты час Міністэрства замежных справаў Германіі, яна не адрозніваецца. Там канфліктаў на тэму, як ставіцца да Лукашэнкі, не было. На гэты конт існавала аднолькавая пазіцыя і з боку сацыял-дэмакратаў, і з боку хрысціянскіх дэмакратаў, і нават з боку апазіцыйных партый. Апошнім часам Меркель перайшла да таго, што размаўляць з беларускім бокам больш ніхто не збіраецца, з Лукашэнкам ніхто гаварыць больш на захадзе не будзе, яго як самастойную фігуру не ўспрымаюць. І апошнія крокі Меркель, яны былі такія: калі мы імкнемся нешта зрабіць на беларускім накірунку, мы павінны размаўляць з тым, хто сапраўды там на нешта можа паўплываць. І гэтай фігурай з пункту гледжання Меркель з'яўляўся расійскі прэзідэнт. Таму ў размовах з Пуціним, дарэчы, не толькі Меркель, іншыя еўрапейскія кіраўнікі таксама, яны ўздымаюць беларускае пытанне. Так бы мовіць, лінія Меркель была апошнім часам: мы спрабуем нешта палепшыць у Беларусі. Першае, цягам санкцый, бо мы іх вводзім, каб уплываць на узмацніць уплыў на гэты рэжым, паўплываць на яго такім чынам, заставіць Лукашэнку змяніць сваю палітыку з аднаго боку, а з другога боку мы імкнемся размаўляць на гэты конт з Масквой. Гэта была Меркель. Вам не падаецца, што такая пазіцыя, якая ў прынцыпе даволі распаўсюджаная, як мне падаецца, на захадзе, яна фактычна аддае, вот такім чынам захад аддае карт-бланш у вырашэнні беларускага пытання Маскве. Маўляў, вы там вырашайце, давайте вы разбярэцеся з гэтым Лукашэнкам, а мы вот как бы, ладно, гэта ваша зона інтарэсаў, хай яна там і застаецца. Што тычыцца Меркель, яна ніколі так відавочна не казала, што гэта зона маскоўскіх інтарэсаў. Не, так, зразумела, ніхто казаць адкрыта не будзе, але, хутчэй за ўсё, менавіта так яна і лічыла. Так бы мовіць, не тое, што мы аддаем гэтую тэрыторыю пад уплыў Маскве і хай Масква вырашае, не. Не, такой пазіцыі, зразумела, не было. Пазіцыя была трохі іншая. Мы павінны з Масквой дамовіцца такім чынам, каб у Беларусі становішча змянілася, калі казаць адкрытым тэкстам, каб Лукашенко сышоў, але гэта трэба зрабіць такім чынам, каб не дапусціць у Беларусі паўтарэння украінскіх падзеяў, каб у Беларусі не дайшло, я не маю на ўвазе, зразумела, вайну, анексію і іншае, не, пра гэта гаворка не ідзе. Гаворка ідзе пра тое, каб Масква пагадзілася, каб Масква ўбачыла, што інтарэсы Масквы у Беларусі, ніхто, па вялікаму рахунку, не збіраецца
так бы мовіць, зрабіць з Беларусю нешта, каб Расія страціла на тэрыторыі Беларусі свой уплыў. Так бы мовіць, трэба Расіі паказаць, што мы жадаем з еўрапейскага боку, каб сышоў Лукашенко, каб скончылася эпоха дыктатуры, вось такой дыктатуры менавіта. Гэта не значыць, што павінна прайсці абавязкова дэмакратычная эпоха. Не, каб скончыўся вось гэты рэжым Лукашэнкі, які парушае ўсе магчымыя законы, ўсе магчымыя маральныя нормы і гэтак далей. Абсалютна непрымальны рэжым для сённяшняй Еўропы. Каб гэта скончылася, ну і калі ў выніку будзе такі варыянт, які задаволіць Захад і задаволіць Маскву, то гэта было б цалкам аптымальна. Вось такая прыкладна з майго пункту гледжання была пазіцыя нямецкага кіраўніцтва да апошняга часу. Я разумею, што выбары ў Германіі гэта, канешне, не выбары ў Беларусі, дзе ўсё прадказальна, але тым не менш ёсць жа ж нейкія экспертныя ацэнкі, хто будзе ў перавазе па выніку выбараў, і ці можна зараз ужо спрагназаваць, як зменіцца знешняя палітыка Германіі, ну калі зменіцца, і асабліва ў дачыненні да Беларусі, хто там будзе ўплываць, якія будуць спрабаваць вырашаць. Ну вот прыкладам наш глядач Максім Гайко пытаецца, новы канцлер Германіі будзе адразу вырашаць пытанне Беларусі, альбо мы ў іх не будзем у прыярытэце? Ну, я пачну нават з пытання гледача. Тут не трэба канцэнтравацца на асобе канцлера. Напэўна, наступным канцлерам Германіі стане ці лідар хрысціянскіх дэмакратаў Армін Лашет, альбо лідар сацыял-дэмакратаў Олаф Шольц. Калі паглядзець вось на тыя сацыялагічныя дадзеныя, якія маюцца, нават апошнія пытанні, то лідарам з'яўляецца Олаф Шольц. І калі ўсё тэндэнцыя захаваецца, дык хутчэй за ўсё сацыял-дэмакраты стануць пераможцамі гэтых выбараў, і гэта значыць, што у Олафа Шольца будуць, напэўна, найлепшыя шанцы узначаліць урад. Але калі мы застанемся на гэтых двух персаналіях, Шольц ці Лашет, зразумела, у нямецкай палітычнай сістэме ва ўрадзе канцлер адыгрывае важную ролю. Але калі Ангела Меркель сапраўды была дамінантным канцлерам і канцлерам, які цікавіўся і цікавіцца знешняй палітыкай, адыгрываў і на еўрапейскім накірунку, і на азіяцкім вялікую ролю, дык пра Лашата і ці Шольца гэта сказаць нельга. Гэтыя людзі ніколі асабліва знешняй палітыкай не цікавіліся. Іх галоўныя тэмы, яны заўсёды былі ўнутрыпалітычнымі. Калі нават паглядзець на сённяшнюю выбарчую кампанію Лашата ці кампанію Шольца, знешнепалітычныя пытанні адыгрываюць другасную ролю. Хутчэй за ўсё вось гэтыя партыі, якія стануць пераможцамі выбараў, ці адна, ці другая, яны не будуць аказваць дамінуючага ўплыва на нямецкую знешнюю палітыку. Калі вось чытаеш тыя аналізы, якія выходзяць у Беларусі ці ў Расіі, там ідзе такая фіксацыя на гэтай галоўнай партыі. І гэтая фіксацыя, яна памылковая. Бо ў сённяшнім становішчы нямецкі ўрад, наступны ўрад, будзе хутчэй за ўсё складацца не з двух нават, а з трох партый. І менавіта гэтым іншым партыям і дастанецца Міністэрства замежных справаў, і гэтыя партыі будуць вырашаць знешнюю палітыку Германіі. І галоўны кандыдат на сённяшні момант, каб узначаліць Міністэрства замежных справаў Германіі, гэта партыя зялёных. Ці ў кааліцыі з хрысціянскімі дэмакратамі Лашата і лібераламі, напрыклад, ці ў кааліцыі сацыял-дэмакратамі, лібераламі і сацыял-дэмакратамі і лібераламі. Зялёныя упэўнена ідуць на трэцім месцы. Сённяшнія пытанні, апошнія пытанні даюць ім недзе 17%. Можа, нават да выбараў яшчэ і сітуацыя ў зялёных палепшыцца. Ну, у любым выпадку павінна адбыцца нешта неверагоднае, каб яны страцілі вось гэтую трэцюю пазіцыю. А гэта значыць, што сфармаваць нямецкі ўрад, наступны ўрад, без зялёных, тэарэтычна будзе магчыма, але вельмі цяжка. З вялікай упэўненасцю можна сказаць, што гэтая партыя зялёных,
увойдзе ў наступны нямецкі ўрад і будзе ўплываць на знешнюю палітыку краіны. Хутчэй за ўсё, наступным міністрам замежных спраў Германії і віцэ-канцлерам ва ўрадзе стане кіраўнік партыі зялёных Анна-Лена Бербок. І вось Гэта- уявім сабе, што яна сапраўды становіцца міністрам замежных спраў Нямецчыны. І што, якая яе пазіцыя адносна падзеяў у Беларусі па беларускім пытанні? Што у Германії, ну, па-першае, тое, што непрыняцце Лукашэнкі, патрабаванне вызвалення палітычных вязняў, правядзення дэмакратычных выбараў. Наконт гэтых пунктаў у нямецкай палітычнай эліты фактычна існуе кансэнсус. Тут розніцы няма. Ёсць толькі пытанне, якім чынам гэтага дамагацца. Калі мы возьмем сацыял-дэмакратаў і хрысціянскіх дэмакратаў, дык яны прытрымліваюцца таго пункту гледжання, што размаўляць абавязкова трэба з Масквой. Бо той жа Лашат альбо Шольц — гэта людзі, якім ужо за 60 гадоў. Гэта людзі, якіх сацыялізацыя адбылася ў часы халоднай вайны і якія ў значнай ступені ўспрымаюць і Беларусь, і Украіну, і Малдову, і іншыя постсавецкія краіны, як былыя савецкія рэспублікі. Калі мы паглядзім на зялёных, ці на лібералаў, на партыю лібералаў, якую узначальвае Крыстіян Лінднер, то гэта зусім іншая генерацыя палітыкаў. Гэта маладыя палітыкі, якім трошкі за 40, якія сацыялізацыя ў іх не была ў камуністычнай ці ў часы халоднай вайны. Яны не ўспрымаюць аўтаматычна тую ж Беларусь ці Украіну як былыя савецкія рэспублікі. Таму пазіцыя зялёных і пазіцыя лібералаў, яна больш радыкальная у адносінах да Лукашэнкі. Гэта значыць, куды больш моцныя санкцыі патрэбны з іх пункту гледжання, і размаўляць і з Мінскам, і з Масквой патрэбна куды больш жорстка. Калі, напрыклад, зялёныя сапраўды узначаляць Міністэрства замежных спраў, дык можна чакаць, што знешняя палітыка Германії, яна зменіцца. Сёння, да апошняга часу, яна была прагматычнай. Эканамічныя інтарэсы адыгрывалі галоўную ролю. У зялёных ідэалагічны накірунак, барацьба за каштоўнасці, у зялёных гэта адыгрывае куды большую ролю. І ў гэтай партыі і зялёныя, і лібералы, яны ўжо шмат разоў прадэманстравалі сваю зацікаўленасць у беларускім пытанні. Асабліва зялёныя. І для зялёных, дарэчы, і для лібералаў зусім асаблівым беларускім пытаннем з'яўляецца пытанне Марыі Калеснікавай. Бо вызваленне Калеснікавай і ці барацьба за вызваленне Калеснікавай — гэта і для спадара Лінднера, і для спадарні Бербок з'яўляецца справай асабістага гонару. Калі паглядзець сацыяльныя сеткі гэтых палітыкаў, дык яны да тэмы Калеснікавай і да тэмы палітвязняў у Беларусі звяртаюцца досыць часта. І гэта значыць, гэтыя партыі... А што гэта значыць? Гэтыя партыі хутчэй за ўсё будуць часткай урада. Ці урада, які ўзначаліць Лашат, ці урада, які ўзначаліць Шольц. І гэтыя партыі будуць значна ўплываць на палітыку. Так бы мовіць, калі гэта падсумаваць, палітыка Нямецчыны у дачыненні да Лукашэнкі хутчэй за ўсё будзе больш жорсткай, а падтрымка дэмакратычнага руху стане больш прынцыповай. І яшчэ, напэўна, такі важны момант. І Бербок, і Лінднер, асабліва Бербок, лічаць, што трэба, праводзячы палітыку ў дачыненні Беларусі, не трэба так моцна фіксавацца на Расіі. Што трэба, гэты расійскі фактар, зразумела, трэба ўлічваць, але расійскі фактар не павінен дамінаваць. Алёна Дрыес, Александр, як заўсёды цікава, таксама чакаю ўзмацнення ўплыву зялёных і лібералаў, свежы вецер. Так, Вадзім Ігнаціў, некалькі клікаў альбо запыт у Гугле даваў бы вам адказ на вашае пытанне. Хутчэй нават, чым вы напісалі тут камент. Выбары ў Нямецчыне пройдуць 26 верасня.
Спадар Александр, яшчэ хацелася б на працяг гэтай тэмы адно пытанне. На ваш погляд, зараз вельмі шмат абмяркоўваецца таго, што працягам санкцыйнага ціску на беларускі рэжым захад фактычна штурхае Беларусь у абдымкі да Крамля і лічы, што, як это кажуць, незалежнасці Беларусі засталося на 3 дні. Як вы лічыце, звязаныя санкцыі і крокі беларускага рэжыма у абдымкі да Крамля? Ну, пытанне, зразумела, такое многоплановое. Ну, конечно, паколькі санкцыі уводзяцца, это значыць, што магчымасці для Лукашэнкі нешта рабіць на заходнім накірунку, яны ўсё больш абмежаваны. Ну і фактычна я лічу, што на заходнім накірунку у Лукашэнкі ўжо фактычна амаль нічога не засталося. Ён можа, конечно, толькі прынцыпова змяніць сваю палітыку, тады можа з ім яшчэ і паразмаўляюць. Але размовы з Лукашэнкам заходні бок можа весці толькі пра тое, як і калі ён сыходзіць, але не пра яго палітычную будучыню. Пытанне палітычнай будучыні знятае. Тут, што тычыцца ўвогуле санкцыяў, я б звярнуў увагу на іншы момант. Так, не санкцыі, справа ж не ў тым, што санкцыі кідаюць Лукашэнку у абдымкі Крымля. Тыя кажуць, што санкцыі гэта робяць, не заўважаюць толькі адзін фактар. Лукашенко сам добраахвотна пайшоў у гэтай абдымкі Крамля. Хто яго? Яго ж ніхто да гэтага не прымушаў. Хто прымушаў Лукашенку паводзіць сябе ў жніўні мінулага году так, як ён сябе паводзіў? Хто, напрыклад, прымушаў Лукашенку не размаўляць з Меркель, не размаўляць з іншымі заходнімі палітыкамі, якія прапаноўвалі яму перамовы? Ён не пажадаў гэта рабіць. Лукашенко абраў умацаванне сваёй улады, ці лепш сказаць, захаванне улады любым чынам, і Лукашенко сам з гэтых абдымаўкаў ён сыходзіць не збіраецца. Нават калі гіпатэтычна уявіць, што санкцыі з заходняў, што захад возьме і быццам бы гэтыя санкцыі адменіць. І што Лукашенко прынцыпова зменіць сваю палітыку, Лукашенко пойдзе на дыстанцыю ад Расіі, зразумела, не пойдзе. Каб Лукашенко хацеў размаўляць, жадаў бы размаўляць з Захадам, ён бы рабіў адпаведныя крокі. Як, напрыклад, я казаў гэтую прынцыповую для нямецкага боку справу Марыі Калеснікавай. Тут трэба зразумець, што для нямецкай грамадскасці і для нямецкіх палітыкаў сярод беларускіх палітвязняў ёсць фігура Марыі Калеснікавай, якую добра ведаюць і вельмі паважаюць з аднаго боку, і астатнія вязні, якія на вялікі жаль, я падкрэсліваю, на вялікі жаль, куды менш вядомыя, пра якіх амаль ніхто не піша, но ёсць гэтыя лічбы, але гэтыя людзі, яны застаюцца лічбамі. А Калеснікава гэта асоба, якую ведаюць. І калі вось такі прысуд ідзе супраць такой сімвалічнай фігуры, як Калеснікава, ну, якія размовы тут могуць ісці? Нямецкі бок, нямецкія палітыкі, тыя ж зялёныя і лібералы кажуць, што перш за ўсё павінна быць вызвалена Марыя Калеснікава. Калі Марыя Калеснікава будзе на свабодзе, можна будзе яшчэ размаўляць пра нейкія іншыя пытанні. І яшчэ вось я гэта хацеў сказаць, але запамятаўся такую цікавую асаблівасць сённяшніх нямецкіх выбараў у сэнсе прысутнасці беларускага пытання. Два моманты я хацеў бы вылучыць. Першы момант — упершыню ў гісторыі нямецкіх выбараў беларускае пытанне, тэма Беларусі адыгрывае пэўную ролю. Так бы мовіць, напрыклад, ёсць у Нямецчыне, у Германіі людзі беларускага паходжання, у якіх ёсць нямецкія пашпарты, якія будуць удзельнічаць у гэтых выбараў. І я вось назіраю гэта сапраўды ўпершыню, што ёсць людзі, чыя пазіцыя наконт абіраць тую ці іншую партыю вызначаецца
паміж іншым таксама і пазіцыі гэтай партыі по беларускаму пытанню. Вось цікавы момант якраз гэта партыя зялёных, бо зялёныя звычайна сярод рускамоўнага насельніцтва ў Нямецчыне не карыстаюцца папулярнасцю. Гэтую партыю лічаць такой вельмі экалагічнай, вельмі заходняй у сэнсе каштоўнасцяў, і яе палітыка ў галіне клімата і гэтак далей успрымаецца досыць крытычна. Але ёсць людзі сёння, я сапраўды гэтых людзей ведаю, якія кажуць, я буду галасаваць за зялёных, менавіта зялёных, мне не падабаецца тое, што яны прапаноўваюць у галіне ўнутранай палітыкі, але я буду галасаваць за зялёных, бо яны займаюць тую пазіцыю ў дачыненні Беларусі, якую яны займаюць. Тое ж самае я чуў у адносінах да лібералаў, калі людзі кажуць, я буду галасаваць за гэтую партыю, бо гэтая партыя прынцыпова змагаецца за дэмакратычную будучыню Беларусі. Фенамен гэты не новы. У Германіі шмат людзей з міграцыйным мінулым. І тое, што, напрыклад, людзі, якія паходзяць з Турцыі, глядзяць на тое, як тая ці іншая партыя ставіцца да турэцкага рэжыму, гэта было і раней. З Беларусю гэта сапраўды ўпершыню. Это першы момант. Другі момант, адна з магчымых, тэарэтычна магчымых кааліцый, якая можа быць створана пасля гэтых выбараў, гэта кааліцыя з сацыял-дэмакратаў, з партый левых і з партый зялёных. Неафіцыйная назва гэтай кааліцыі, асабліва сярод тых, хто гэтую кааліцыю вельмі не жадае і крытыкуе, неафіцыйная назва гэтай кааліцыі Беларусь. Чаму Беларусь? У Германіі прынята даваць так званыя мінушкі коаліцыям. Калі мы паглядзім на фарбы гэтай коаліцыі, чырвоная фарба сацыял-дэмакратаў, таксама чырвоная фарба левых і зялёная фарба зялёных, гэта фарбы сённяшняга дзяржаўнага сцяга Беларусі, дзе пераважае чырвоны колер і таксама прысутнічае зялёны. Гэтая назва Беларусь для гэтай магчымай коаліцыі, яна ўзнікла яшчэ ў 2005 годзе, яшчэ да эры Меркель. Але ў тыя часы Лукашэнку асабліва ніхто на Захадзе не ведаў, і гэтая назва не прыжылася. А сёння яна прыжылася. І крытыкі гэтай коаліцыі, якіх таксама хапае, якія кажуць, гэта вось будзе жахлівая, абсалютна жахлівая рэч для Германіі, яны падкрэсліваюць назву Беларусь. То бок, калі вы жадаеце атрымаць такую сітуацыю палітычную, як у Беларусі, галасуйце за гэтыя партыі, і вы атрымаеце такую коаліцыю. Гэта такі, конечно, анекдатычны выпадак, але які дэманструе, якую папулярнасць і вядомасць набыла сёння Беларусь у прыватнасці ў Нямецчыне. Дзякуй, я перайду да іншай тэмы, якую вельмі хацеў бы з вами абмеркаваць як з гісторыкам, які вывучае гісторыю, ведае гісторыю і Беларусі, і Германіі у тым ліку. Скажите, калі з'явіліся вось гэтыя злівы кіберпатырзан пра тыя колькасці і тыя змест даносаў, якія былі напісаныя беларусамі падчас падзеяў 2020 года, і якія, я так падазраю, працягваюць пісацца і па сёння. Так вось, ведаючы гісторыю, скажем, Германии. По-першае, у вас не ўзнікала паралеляў паміж тымі даносамі, што пісалі зараз беларусы, і даносамі, якія пісалі жыхары ГДР у штазі? І ввогуле, ці здзівіліся вы, што беларусы, оказывается, пісалі на сваіх суседзяў, знаёмых, бацькоў, дзяцей, і ўвогуле даносы? Па-першае, увогуле не здзівіўся, і каб ацэніць, вельмі цяжка ацэніць маштаб. Ідзе дыскусія, гэта многа было даносаў ці мала. Мы ж яшчэ не ўсё ведаем, сапраўды іх, напэўна, было куды больш. Калі скончыцца эпоха Лукашэнкі, і мы атрымаем шырокі доступ да гэтых крыніцаў, я маю такую надзею, што гэтыя крыніцы застануцца, і можна будзе і навукоўцаў з імі працаваць, мы зможам ацэніць, колькі сапраўды было людзей, якія займаліся такой справай. Увогуле, такія людзі, зразумела, ёсць у кожнай дыктатуры.
яны выдатна ведаюць, што чакае тых людзей, на якіх яны даносяць. Калі мы возьмем выпадкі ГДР і Штазі, той чалавек, які паведамляў пра сваіх суседзяў, што яны там глядзяць заходняе тэлебачанне, альбо нейкім чынам атрымліваюць прэсу заходняй Нямецчыны і гэтак далей. Гэтыя ж людзі яны ведалі, ці нейкую там сімволіку маюць у сябе, таксама такія былі даносы. Яны ж дакладна ведалі, што Штаці пачне займацца гэтымі людзьмі, што ў гэтых людзей будуць непрыемнасці, што іх, магчыма, арыштуюць, што, магчыма, у іх нават могуць адабраць дзяцей і гэтак далей. Даносчыкі гэта ведалі, і яны тым не менш гэта рабілі. Такія людзі, якія знаходзяцца ці пад уплывам прапаганды, ці проста нейкія асабістыя вырашаюць пытанні, калі мне не падабаецца, напрыклад, нейкі чалавек, я магу нейкі сусед, напрыклад, ці мне не падабаецца, я не ведаю, муж, жонка, сябр і іншае, то ў такім дыктатуры ёсць магчымасць звесці рахункі з гэтым чалавекам. Ты проста паведамляеш у дзяржбяспеку, як у выпадку Штазі, ці у нейкія кампетэнтныя органы кшталту міліцыі ці КДБ ў Беларусі. І ты ведаеш, у гэтага чалавека пачнуцца сур'ёзныя праблемы. У ГДР гэта былі людзі, якія гэта рабілі ідэалагічна, бо яны былі ўпэўнены, што яны змагаюцца з ворагамі. Былі людзі, якія хацелі прадэманстраваць сваю лаяльнасць і марылі там пра нейкую кар'еру, і супрацоўніцтва з Штазі магло толькі гэтай кар'еры паспрыяць. Але былі і людзі, якія проста зводзілі рахункі. І вось калі паглядзець на гэтыя беларускія матэрыялы, якія ўжо вядомы, дык усе гэтыя мадэлі паводзінаў яны таксама бачны. Ёсць ідэалагічна апантаныя людзі, якія былі ўпэўнены, што яны змагаюцца з ворагам, з тымі людзьмі, якія супраць Лукашэнкі, а значыць, як кажа беларуская дзяржаўная прапаганда, ворагі дзяржавы, што яны з гэтымі ворагамі дзяржавы павінны змагацца, і таму яны паведамлялі пра іх. Але былі, напрыклад, там досыць кур'ёзныя выпадкі, калі не памыляюся, гэта муж, які паведаміў нешта пра сваю жонку і сяброўку гэтай жонкі. Ну, тут узнікае пытанне, ці гэта ідэалагічная матывацыя, ці, напрыклад, на самой справе там нейкі сямейны канфлікт, і ён вырашыў вырашыць гэты канфлікт з дапамогай сілавых органаў. Шмат зараз кажуць пра год народнага адзінства, нават дзень народнага адзінства правялі, але мы даўно гаворым пра раскол у грамадстве па вось нават не столькі па ідэалагічным, хаця і па ідэалагічным, а вось менавіта па вот такіх вот тых, хто б'е, і тых, каго б'юць. А тут яшчэ адна рыса. Той, хто даносіць, і той, на каго даносіць. От гэтае падзяленне адзінага грамадства. Чым яно пагражае ў будучым? Ну, гэтае адзінае грамадства, пра якое кажа Лукашенко, ці дзяржаўная прапаганда, ці пра перагорнутую старонку, гэта ўсё міф. Гэта, відавочна, не мае нічога супольнага з беларускай рэчаіснасцю, і та цікавасць да матэрыялаў, якія публікуюць кіберпартызаны, гэта толькі падкрэслівае. Гэта паказвае, што беларускае грамадства, на жаль, хворае грамадства, і тое, што гэты рэжым працягвае рабіць, ён атручвае гэтае грамадства далей. Вось гэта ўсё тое, што адбываецца са жніўня, ды яшчэ пачалося раней, гэта ўсё тое, што наносіць беларускаму грамадству траўму. Калі можна нават правесці такое, досыць брутальна, але ўсё ж такі параўнанне, беларускае грамадства — гэта грамадства, якое гвалтуецца кожны дзень. Ідзе такі вось гвалт. І ідуць траўмы. Гэтыя траўмы не апрацоўваюцца. Вось. І пераапрацоўка яна не можа ісці, пакуль існуе гэты дыктатарскі рэжым. Пасля таго, як гэта ўсё скончыцца, беларускаму грамадству спатрэбіцца не ў апошнюю чаргу і псіхалагічная дапамога. І ўстане пытанне, а што рабіць далей? Гэта расколатае грамадства. Грамадства, у якім прысутнічае ненавісць. Грамадства, у якім прысутнічаюць людзі, якія жадаюць помсціць. І, адпаведна, слівы кіберпартызанаў гэта паказваюць. Ёсць крыніцы,
якія дазваляюць абсалютна дакладна рэканструяваць, хто там даносіў. Гэта ж толькі вяршыня айсберга. Напэўна, у камітэце дзяржаўнай бяспекі ёсць куды больш цікавыя і ашаламляльныя крыніцы. І пасля таго, як эпоха Лукашэнкі скончыцца, устане пытанне, што рабіць з гэтым. Ці мы адчыняем архівы і даем людзям магчымасць пазнаёміцца з гэтымі матэрыяламі. І гаворка ж ідзе не толькі пра апошні год. Лукашенко знаходзіцца ва ўладзе ўжо больш за 27 год. І ўвесь гэты час выбудоўваецца дыктатура, і даносчыкі, яны ж з'явіліся не толькі ў 2020 годзе, яны былі раней. І, напэўна, гэтыя матэрыялы, яны ўсе захоўваюцца. Устане пытанне, мы адкрываем гэтыя матэрыялы, мы даём насельніцтву магчымасць пазнаёміцца з гэтымі матэрыяламі, і сапраўды я мяркую, што будзе досыць шмат людзей, якія захочуць гэта зрабіць, і калі яны пачнуць з гэтым знаёміцца, ну там магчымы жахлівыя сюрпрызы, гісторыі сяброў, жонак, працоўных калег, якія даносілі. Гэта будзе паглыбляць толькі раскол у грамадстве. І тут пытанне, а ці трэба гэта рабіць? Ва ўсходняй Германіі гэта зрабілі. Сапраўды, пасля таго, як камуністычная эпоха скончылася, кожны грамадзянін усходняй Германіі атрымаў магчымасць пазнаёміцца з гэтымі дасье, штазі і іншымі матэрыяламі. Былі людзі, якія адразу кінуліся ў архівы і пачалі чытаць. Былі людзі, якія праз нейкі час гэта зрабілі. Вынікі былі разводы ў сем'ях, сяброўства, якое скончылася і іншае. А былі людзі, якія прынцыпова рашылі, не, мы не пойдзем у гэтыя архівы, мы не жадаем гэта ведаць, бо калі я даведаюся пра нейкія рэчы, пра сяброў, напрыклад, якія даносілі на мяне, як мне жыць з гэтым далей? І былі людзі, якія рашылі, не, я не буду гэта рабіць. Але ўсё ж такі ось такая сітуацыя, калі адкрыць, расказаць праўду, хай гэта пагражае там разводамі, заканчэннем сяброўстваў, можа нават дзесьці мардабоем, гэта спрыяе лекаванню грамадства ці стварае пагрозу яшчэ большага нарастання грамадзянскага напружання, унутранага напружання? Я б сказаў бы ўсё ж такі хутчэй лекавання. Чаму? Таму, калі Беларусь хоча сапраўды атрымаць прышэпку ад дыктатуры, каб гэта не паўтарылася ў беларускай гісторыі, гэты перыяд трэба прапрацаваць. Калі, вось, карыстаючыся метафорай Лукашэнкі, пасля эпохі Лукашэнкі проста будзе закрыта старонка, перагорнута старонка, і людзі пачнуць жыць так, как быццам бы эпохі Лукашэнкі не існавала, ці гэта эпоха не адыгрывала сур'ёзнай ролі, у гэтай сітуацыі магчымыя рэцыдывы дыктатуры, што на месца Лукашэнкі праз нейкі час прыйдзе такі, зразумела, не Лукашенко, а палітык такога кшталту, у Беларусі будзе ізноў усталяваны дыктатарскі рэжым. Так, гэта балючы працэс, гэта вельмі непрыемны працэс, але мне падаецца, што людзі павінны атрымаць такую магчымасць і пазнаёміцца з гэтымі матэрыяламі. Ці яны гэта пажадаюць, ці не, гэта іншае пытанне. Тут жа ёсць зусім розныя рэчы. Напрыклад, у выпадку са штазі. Былі выпадкі, калі штазі наўмысна фальсіфікавала дакументы. Напрыклад, нехта абвяшчаўся асведамляльнікам, а на самой справе гэты чалавек асведамляльнікам не з'яўляўся. Такія рэчы таксама былі. Да гэтых усіх дакументаў трэба падыходзіць, вельмі насцярожана. Але знаёмства, з майго пункту гледжання, неабходна. Без гэтага выбудаваць дэмакратычнае грамадства ў Беларусі будзе вельмі цяжка. Дзякуй вялікі, гаспадар Александр. На жаль, трэба завяршаць, хоць у мяне засталіся незададзеныя яшчэ пытанні, але яны такія глобальныя, філасофскія нават недзе. Таму я думаю, што калі мы з вами наступны раз сустрэнемся, можа, у нас будзе больш часу, то мы зможам усё это абмеркаваць. Дзякуй вялікі. Александр Фрыдман, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.
Выбачаюся, аж вось ад усяго того, што сказаў Александр, крыху вот і у горле заняло. Але сапраўды цяжкасцей наперадзе шмат, трэба будзе з імі спраўляцца. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Дякую.